Вітаю вас, соннікі. Ну ось, наш год падышоў до конца, і нас напаткаў 20-й год. Я хочу вас падзякаваць за тое, што вы мяне глядзіце, за тое, што вы падтрымліваеце мяне, а падтрымліваючы мяне, вы падтрымліваеце беларускую мову. Мы з вами шмат чаго зрабілі. Мой канал за гэты год вельмі развіўся. Я спадзяюся, што далей ён толькі стане больш, будзе больш файных роликаў і настрою. Асабліва хочу падзякаваць маіх сяброў, калегаў па ютубу. Гэта Твар-Твар, Рэйні, Шляхціш Загорскі, Рэдзікс, Вожык. Боже, іх так шмат, я не магу іх пералічыць, там сапраўды. Вы гляньце ў раздзел вартай увагі каналы, іх там шмат. Я хочу, каб у гэтым годзе беларускай мовы стала больш, каб стала больш беларускамоўных ютубераў, блогераў. Давайте, калі ласка, калі вы мяне глядзіце, вось тыя людзі, якія жадаюць займацца відэакантэнтам, але яшчэ не упэўнены, каб ствараць свой уласны канал, калі ласка, напішыце мне. Мы з вами пасябруем і, магчыма, нешта здымем. Давайте падтрымліваць нашых блогераў, нашыя беларускія каналы. Давайте абараняць беларускую мову, таму што, абараняючы беларускую мову, мы абараняем незалежнасць. Бо хто такі беларус? Беларус — гэта носьбіт беларускай культуры, беларускіх традыцыяў, звычаяў, гісторыі. Мы з вами ствараем беларускую гісторыю. Кожны наш крок — гэта нешта вартае. Ад кожнага нашага кроку залежыць наша будучыня. Вау! Ад гэтага можна проста з глузду з'ехаць. Так, кожны з нас — гэта сапраўдны герой. Лёс кожнага з вас, ён варты уласнага фільма, бо кожны з вас цікавы. Давайте больш размаўляць па-беларуску, давайте ствараць контент па-беларуску, давайте лаяцца па-беларуску, халера, трасса, гамон. Давайте ствараць стрымы па-беларуску, давайте падтрымліваць Гаварон-Бай, Кінаконго. Гэтая падтрымка не абавязкова абапіраецца на грошы. Досыць проста пісаць звароты, ну, напрыклад, у Мегогу, каб яны дадавалі беларускамоўныя аўдыадарожкі. І я вам жадаю, мои сябры, каб у вас гэты год быў максімальна цёплым, каб у вас было больш цёплага настрою, каб у вас было больш любові і кахання, каб у вас было больш беларускай мовы. І каб гэты год сапраўды стаў для нас годам незалежнасці. Бо мы адказны за свой лёс. Бо Беларусь — гэта наш дом, мы адказны за свой дом. Усім любові та кахання.